Польское телебачение представляет. Фильм со страшною назвою. Частка пятая. Сценарист Ежи Немчук. Композитор Ян Поспішальський. Режиссер Лешек Галыш. У фільмі виступають Віл, який ніколи не був собою і приймає в облік Соніка і собаки. Сонік во власній особі. Дядок Лісовік, Татун, троє пленкав, Тока, Пінок і Хобалт, Хляпи, Топік і Топіха, Мамуна, а так само Марбатий на чолі з Марбасом. Амендар, Пурсліс, Форон і Абігер. А опроч їх – Пугач. Ходіть до мамуни на вечеру. Віл прочнувся і розповіде свою історію. Гэта знак для дзядка лесавіка, чырвоная ракета. О-хо-хо! Хлопцам треба йти спати. Гэта гісторія не для дзяцей. Ми не будемо боятися. У нас Топіком фантазія, як у хляпаў. Ми можемо собі уявляти самыя страшныя речі. Гісторія хоч страшная, але і павучальная. Хлопцам треба пазнаваць свет. Я апавядаў, як стаў сабакам Марбатаў. На Гельбургу панує Марбас. Хоч сапраўдны гаспадар крэпасці, гэта страх. Не толькі я баяўся за сваю скуру. А пазней Марбаты злавілі чырвонага цмока. Ім. Я хочу з ним биться. Это наймацнейший твой противник. Але ён выбрал ганебный побег. Ты пераможца, Марбас. Марбас, Марбас. Ваша великость, выиграли. Вы не пераможны. Каб Марбас не біў нас, трэба знайсці яму годнага праціўніка. Мы ж перамаглі ўсіх, каго толькі маглі. Яці былі до покунання. Цяпер ніхто не хоча ваяваць з Марбатамі. Хоць усе супраць нас. Супраць нас?
Гэта ж змова. Я нічого не чуў пра змову. І я таксама. Неістотна. Можа, скажам, што веліканы рыхтуюцца да вайны? Яны ж не рыхтуюцца. Мы іх перамаглі. Тым лепш. Лягчэй з імі справімся. Марбас зоймецца вайною і не будзе шукаць праціўнікаў сярод нас. Я пачаў баяцца за веліканаў, з якімі сябраваў. А ты не мог бы сябраваць з кім-небудзь меншым? Не перабівай, гэта не твая гісторыя. Не спрачайцеся, бо пасаджу вас у рондаль. Мы адправіліся на вайну. Мой ланцуг прывязалі да возу з серою, фосфорам і зброяю. Марбас узяў сабак, каб пільнавалі табар. Дарога да ворага заняла мне некалькі дзён. Я ўвесь час думаў, як папярэдзіць маіх вялікіх сяброў. Нагода з'явілася ў першую ж ноч. Я адпушчу цябе, калі выканаеш маю просьбу. Ты хто? Сабакі не размаўляюць па-савінаму. Я віў з Гортапо. У нас мала часу. Ляці ў горад Тытаніс і знайдзі вялікага Гіга. А, я яго ведаю. Я не падвяду. Скажы, каб яны хуценька пакінулі горад. Марбас хоча іх знішчыць. Ляці хуценька. Глядзі, Вігер, сабака плача. Гэта з-за дыму. Думаю, на сёння хопіць. Віў мог дадаць весялейшы канец. Усе войны дрэнна закончваюцца. Галоўнае, Віў цэлы і здаровы. Нават самыя страшныя гісторыі маюць свой канец. А бывае, і вясёлыя гісторыі пачынаюцца сумна. Неўзабаве мы ў гэтым пераканаемся. Пераклад Эльвіра Сянкевіч. Чыталі Сымон Тарусе.